Пахвалёны Езус Христос, паважаныя нашы радыёслухачы, а таксама нашыя YouTube-гледачы. Незалежна ад таго, глядзіце вы гэтую трансляцыю онлайн ці будзеце глядзець яе запіс, вітаем усіх вас у нашай студыі на праграме «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пасля такога кароткага двухтыднёвага перапынку зноў канцлер Курыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі ксёндз-канонік Дмітрый Пухальскі гатовы адказваць на вашыя пытанні і тлумачыць кананічнае права. Хвала навекі, усіх вітаю і віншую са святам Пасхі. Такі атрымаліся у нас пасхальныя канікулы невялічкія. Христос воскрос. Сапраўды воскрос. І сапраўды спадзяемся, далей будзем ісці па старонках кананічнага права. Так, але спачатку пытанне. Пытанне гэтае звязанае з такой аказіяй, якая адбылася ў нас 14-го якраз такі красавіка. У прынцыпе, гэта абранне старшыні новага канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, якім стаў біскуп віцебскі Олег Буткевіч. А таксама ёсць яшчэ адно пытанне троху з іншай сферы, якраз такі чыста кананічнай. Будзем, напэўна, задаваць іх і адказваць. Спрабаваць. Так, пачнем тады з іншага. З такога досыць незвычайнага пытання, але ўсё ж такі таксама вельмі цікавага. Якія практыкі ўмярцвлення плоці дазволены ў наш час? Чуў, што цяпер забаронена самабічаванне, але ў той жа момант святы папа Павел VI насіў уласеніцу, а члены супольнасці Опус Дэй носяць яе маленькія металічныя аналагі пад адзеннем. Ці ёсць на гэты конт якіясьці дакументы? Пытанне важнае, бо праз такія практыкі ахвяравання пану фізічных цярпенняў я адчуваю асаблівую блізкасць з ім. Пытанне вельмі цікавае. Так сапраўды, калі мы кажам пра кодекс кананічнага права, то па сутнасці кодекс успамінае дзве рэчы. Гэта ўстрыманне і пост, які можна лічыць пэўным такім як было сказано ў пытанні умерцвленнем плоці. Сапраўды ўстрыманне, як мы ведаем, абавязывае кожнага католіка старэйшага за 14 год жыцця, устрымаць мясных страваў кожную пятніцу, калі гэта не ўрачыстасць. Пост абавязывае згодна з правам 2 разы ў год, это папяльцовая серада і Вялікая пятніца. Традыцыйна на нашых землях яшчэ пост захоўваецца 24 снежня, хаця гэта, кажу, традыцыя добрая, прыгожая, толькі традыцыя. Пра іншыя практыкі, скажем так, агульна умершчылення плоці, як было сказано, агульнае права не гаворыць. Што яшчэ ёсць? Магчыма, у некаторых законах, было вспомнена Опус Дэй, я не ведаю, я не бачу, што Опус Дэй носіць пад адзежай. Магчыма, ёсць у некаторых таксама законах мужчынскіх, жаночых, старэйшых, магчыма, ёсць некаторыя, скажем так, ці элементы адзення, ці, можа, валасяніца, ці штосьці іншае, што пэўным сэнсе з'яўляецца такім умершчленнем плоці, як мы сказалі. Але гэта, скажем так, індывідуальных выпадках. Адзінае, што мы яшчэ таксама трэба ведаць, напэўна, нашы радыёслухачы чулі аб такой практыцы, распаўсюджана яшчэ і цяпер, можа, у краінах больш паўднёва-ўсходняй Азіі, Філіпіны, перадусім, калі хлопцы самі сябе распінаюць. Так, калі падчас асабліва Вялікага посту крыжовы шлях з сапраўдным распяццем і гэтак далей, калі сапраўды ёсць пагроза жыццю чалавека, флагеланства это называецца, наколькі памятаю, то касцёл такія практыкі сёння не падтрымлівае і за іх не заахвочвае. Бо это ўсё ж такі сапраўды практыка, якая можа пагражаць чалавечаму жыццю. Яны былі, гэтыя практыкі распаўсюджаны ў сярэднявеччы даволі моцна. І таксама іншыя рэчы. Сёння касцёл ўсё ж такі больш лагодна да умершчлення плоці ставіцца, і, напэўна, не падтрымлівае тыя рэчы, якія могуць нанесці сапраўдны шкоду здароўю чалавека.
Але прамой забароны няма. Як такой забароны няма. Такой забароны няма. Ну, да ўсяго трэба адносіцца сапраўды з розумам, якім пан Бог нас адарыў. Вось, каб усё ж такі, ну, калі хто хоча прыняць нейкую пакуту на сябе, таксама у вымярэнні такім умерщвлення плоці нейкіх рэчаў, ну, то можете это зрабіць, хаця зноў-такі, ну, каб это не было таксама неадваротна зроблена, таксама, каб сабе не штосьці з целам сваім не зрабіць, вось, каб пасля это нельга было назад вярнуць, каб это сам трэба памятаць. Ясна, дзякую за тлумачэнне. Дарэчы, мы тут будзем абмяркоўваць пытанні канферэнцыі біскупаў. У нас быў аднойчы адзін ці нават не адзін, а асобны выпуск на гэту тэму. Паспрабуем, не абяцаю, што гэта будзе зроблена ў найбліжэйшыя дні, але паспрабуем знайсці яго і ўставіць у якасці падказкі. Вось тут вось дзесьці зверху, калі я буду пра гэта прамаўляць, проста, так сказать, для нашчадку, якія будуць пераглядаць кананічнае права. Там я будуць не ведаю. Конечно, не будуць. У нас аўдыторыя пастаянна пашыраецца, між іншым. І трэба сказаць, што такія пытанні аналагічныя яны ўжо былі, але, ну, як кажуць, repetitio est mater studiorum, таму прагонім іх. Калі канферэнцыя біскупаў, гэта па сутнасці калегіяльны орган, і пытанні ў ім вырашаюцца галасаваннем, то ў чым роля старшыні канферэнцыі? Не можаш ён блакаваць рашэнне? Ну, трэба сказаць адразу, што канферэнцыя каталіцкіх біскупаў гэта не нейкі орган понад дэцызіяльнага біскупа. Да? Перадусім, гэта такі сход біскупаў адной касцёльнай правінцыі альбо адной касцёльнай краіны для вырашэння перадусім пытанняў душпастарскіх, якія стаяць перадусім. Да? То есть, перадусім канферэнцыя біскупаў носіць такі характар кансультатыўны, скажем, больш. Хаця права ў некаторых выпадках дае канферэнцыі біскупаў канкрэтныя паўнамоцтвы на прыняцце некаторых рашэнняў, яны павінны быць абавязковыя. Вось, мы ўжо спаміналі тым, што ёсць была некалі праграма пра кананічнае права, пра канферэнцыю біскупаў. Вось, там ёсць пытанні, да, якія, то есть, калі рашэнне канферэнцыі біскупаў з'яўляецца абавязковым для кожнага біскупа. Часта можа быць такая сітуацыя, калі, нягледзячы на прыняцце пэўнага рашэння канферэнцыі біскупаў, кожны з біскупаў і так робіць сваё, павінен у свой дыцэзіі зрабіць той ці іншы дэкрэт. Напрыклад, каб не хадзіць далёка, справа была, ну, цяпер справа пандэміі, напрыклад, так, справа пандэміі, вось якой мы жывём, канферэнцыя біскупаў прыняла такое рашэнне, вось, чтоб аб'явіць эту дыспенсу, ну, перадусім, от удзелу ў нядзельных святочных імшах. Толькі сама канферэнцыя біскупаў сама па сабе яна не мае улады для выдавання дыспенсы. Улада выдавання дыспенсы мае ардынарыі месца ў кожнай дыцэзіі. А ардынарыі месца для кожнай дыцэзіі з'яўляецца, ну, скажем, дэцызіяльны біскуп плюс дапаможныя біскупы, генеральныя біскупскія викары, так вот, калі грубо кажучы. Да, то есть, поэтому в любым выпадку постанова канферэнцыі была, але пасля гэтага кожны з нашых дэцызіяльных біскупаў выдаў асобны дэкрэт, якім, ну, можа, трошкі яны адрозніваліся ў некаторых там справах, у некаторых дробных рэчах, вось, але агульнае пасланне гэтых дэкрэтаў было такое. Вось. Тады, калі, напрыклад, яшчэ некалькі гадоў таму назад канферэнцыя біскупаў прыняла такое рашэнне, што адносна ўстрымання мясных страваў у тыя пятніцы, калі ёсць урачыстасць у нейкіх санктуарыях. Да? То есть, напрыклад, у нашай мінска-магілёўскай архідыцэзіі, да, то есть арцыбіскуп выдаў дыспенсу адносна таго, што вернікаў, якія пілігрымуюць у Буцлаў альбо знаходзяцца ў Буцлаве, вось у тую пятніцу, калі ў Буцлаве урачыстасці, бо надзвычайна пятніца, субота, іх не абавязак устрымання мясных страваў. Але менавіта пілігрымаў, тых, хто знаходзіцца ў дарозе ў Буцлаў, тых, хто там знаходзіцца, гэтак далей. Да? Іншыя, хто Буцлаў не збіраецца, таго абавязывае устрымаць. Ну і такі. Але было рашэнне канферэнцыі, таму у мінска-магілёўскай это прынята адносна Буцлава. У віцебскай дыцэзіі гэта рашэнне прынята адносна Браслава, там у пінскай дыцэзіі адносна Лагішына і гэтак далей. Да? То есть, кожны біскуп пасля пад свае, скажем, канкрэтныя умовы падцягвае. А ці распаўсюджваецца гэта дыспенсацыя на вернікаў з нашых дыяцэзій, якія прыходзяць на фэст у санктуары? Так. Тыя, хто прыходзіць, яны лічацца падарожнымі, іх абавязвае права дзейны знаходзіцца. Канешне. Ясна. Мы гэта пытанне сапраўды абмяркоўвалі, і
якраз у дачыненні да біскупа Олега Буткевіча, калі ён выдаў дэкрэт аб узмацненні літургічнай пабожнасці, ну ён не так называўся, але сутнасць яго была прыкладна такая, можа быць, месяц-два таму. Таксама уздымаліся пытанні наконт таго, ўсё ж такі, што пераважае канферэнцыя ці дыяцэзіяльны біскуп. І вось у чарговы раз мы кажам, што ў прынцыпе тут трэба падзяляць дзве сітуацыі, але ў мяне такое пытанне. Калі нейкі біскуп не хоча падпарадковацца так званаму абавязковаму рашэнню канферэнцыі, нібыта ж ён все адно захоўвае поўню ўладу ў сваёй дыяцэзіі. Як гэта на практыцы? Зноў-такі залежыць ад таго, якое гэта пытанне, бо калі апостальская сталіца дала канферэнцыі біскупу альбо з моцы права, альбо з дазволу апостальскай сталіцы, канферэнцыя біскупаў у тым ці іншым пытанні мае права вырашэння, калі канкрэтны біскуп не хоча падпарадкавацца, ён павінен вытлумачыць перад апостальскай сталіцай, чаму. Чаму не хоча это зрабіць? Вось калі гэта рашэнне толькі носіць такі характар кансультатыўны, то не павінен. А як даведацца, якое рашэнне носіць які характар? Далёка хадзіць не будзем. Тут ужо мы сёння казалі пра духоўныя практыкі, праз якія людзі адчуваюць асаблівую блізкасць з панам Езусам. Ёсць іншыя духоўныя практыкі. Напрыклад, некаторыя людзі кажуць, што яны адчуваюць асаблівую блізкасць з панам Езусам праз прыняцце святой камуніі не ў вусны, а на рукі, груба кажучы. І некаторыя канферэнцыі дазваляюць такое, некаторыя не дазваляюць. У нас, прынамсі, наколькі я веду, гэта не дазволена. І ўсё ж уявім такую сітуацыю, што канферэнцыя, яна дазваляе камунію ў рукі, а нейкі дыяцэзіяльны біскуп лічыць гэта прафанацыяй, ну не прафанацыяй, можа быць, але скажу так, дэсакралізацыяй святой Еўхарыстыі і забараняе гэта. Як вось такія правыя пытанні вырашаюцца? Што біскуп можа ў сваёй дыяцэзіі забараніць, наколькі я памятаю, гэтае пытанне. Трэба глядзець усе дакументы, і ўводзін да імшала рымскага перадусім. Я проста зараз усе не памятаю, у галаве не нашу іх, вось таму. Але мне здаецца, бо ёсць справа сапраўдзе канферэнцыі біскупаў павінна вырашыць пэўныя справы, і тады біскуп робіць. Напрыклад, справа кадэнцыйнасць пробашчаў. Гэта можа вырашыць канферэнцыя біскупаў. Калі яна вырашыць, усе павінны падпарадкавацца ёй. Пасля, напрыклад, калі справа таксама пераносы святочных дзён, таксама можа быць канферэнцыя выступіць з такой прапановай, тады усе біскупы ўжо павінны падпарадкавацца. То есть это трэба глядзець літургічныя тэксты таксама. Вельмі часта так, літургічныя тэксты перадусім, ўсё-такі канферэнцыя выступае да апостальскай сталіцы з просьбай аб зацвярджэнні тэкстаў. То есть трэба глядзець. Катэхетычна ўсе падручні катэхезы канферэнцыя займаецца. Напрыклад, адаптацыі тэкстаў альбо да ўсіх сакраментаў, сакраменталіяў, часцей за ўсё это права канферэнцыі. То есть такія вот рэчы. Трэба просто глядзець каждая канкрэтная сітуацыя. Напэўна, канешне, ўсё ў праве не будзе прапісана. Ну так. Поэтому тое, што не прапісана, то значыць, што біскуп можа сам вырашаць. Часцей за ўсё так ёсць. Ясна. Вось тое, што ўжо прапісана, то есть калі агульнае права дае канферэнцыі біскупаў нейкай кампетэнцыі, то яны павінны это зрабіць. Значыць, ясна, значыць, але ўсё адно, як разумею, канферэнцыя, яна не мае ўлады, і нават так званыя абавязковыя рашэнні, яны ўсё адно афармляюць потым праз дэкрэты біскупа. Залежыць якія. Залежыць якія, бо часамі мае ўладу. Канферэнцыя нават заканадаўча ў некаторых выпадках права і дае. Поэтому зноў-такі залежыць якія. Значыць, заахвочваем паважаных слухачоў, гледачоў звярнуцца да таго выпуска пра канферэнцыю біскупаў. Трэба шукаць яго. Трэба шукаць. І не ведаю, што сёння столькі пытанняў будзе. Ой, і там многа мы толькі пачалі, але ж мы не адказалі, дарэчы. Пытанне-то было канкрэтнае, калі орган калегіяльны, пытанне вырашаюцца, будзем лічыць, што у нас такая сітуацыя, калі няма ніякіх эксцэсаў, канферэнцыя адэкватная, і ўсё, явно так і ёсць, дзякуй Богу, і ўсё, скажам так, усе больш-менш адносна з усімі згодны. І тады гэта сапраўды нейкі такі фармальны калегіяльны орган, дык у чым роля старшыні? Сапраўды вось... Старшыні, зноў-такі, варта звярнуць да кодексу права, роля старшыні не той, каб штосьці заблакаваць. Старшыня, перадусім, той, хто вядзе канферэнцыю біскупаў, той, які зацвярджае павестку дня канферэнцыі біскупаў, той, які запрашае, напрыклад, нунцыя на канферэнцыю, які не з'яўляецца членам канферэнцыі, і інфармуе яго аб чымсьці. Прадстаўнічая асоба? Такая, той, хто вядзе паседжанне канферэнцыі біскупа. То есть у старшыні канкрэтна ёсць свае функцыі.
Вось, поэтому у яго не функцыя блакаваць, таму што ў справе галасавання старшыня мае такі самы голас, як і іншыя біскупы, з'яўляючыся біскупам дэцызіяльным. Бо згодна са статутамі старшынёй можа быць толькі біскуп дэцызіяльны. Вось, таму тут як бы нічога такога. Дэцызіяльны біскуп менавіта прызначаны. Значыць, апостальскі адміністратар Казімір Велікаселіс ніяк не мог бы быць абраны старшынёй. Не можа быць абраны старшынёй, паскольку можа быць толькі дэцызіяльны біскуп. Сапраўды, так. Ён не дэцызіяльны біскуп, паколькі кафедра вакантная, і нягледзячы на то, што ён біскуп, які фактычна выконвае абавязкі дэцызіяльнага біскупа, ён ім не з'яўляецца, таму не можа быць абраны. Вельмі цікава. Значыць, гэта такая прадстаўнічая адміністратыўная функцыя без улады як такавой, у прынцыпе. Ну, па сутнасці так. Ясна. Тады перайдзем да другога, да трэцяга ўжо пытання агульнага і да другога ў тэме канферэнцыі. А як і кім выбіраецца старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў? Зноў-такі гэта звычайна робіцца згодна са статутамі. Гэта выбіраюць па нашых статутах усе члены канферэнцыі біскупаў. Вось хто належыць да канферэнцыі біскупаў, можа таксама належыць, тут я адкрываю кодекс 448, канон 448, наогул канферэнцыя біскупаў уключае ў сябе узначальваючых усе мясцовыя касцёлы дадзенай дзяржавы. Да, то есть, па сутнасці, усе дыяцэзіі узначальваючы. Да. Вот. Біскупаў можа засноўвацца таксама з моцы права выходзяць усе дэцызіяльныя біскупы. Так? Той, хто ў праве прыраўніваецца да іх, то значыць апостальскія адміністратары, калі мы пра нашу сітуацыю цяперашні гаворым, біскупы-каад'ютары, дапаможныя біскупы і іншыя тытулярныя біскупы, якія на дадзенай тэрыторыі выконваюць асаблівыя абавязкі, даручаныя ім з апостальскім пасадам або канферэнцыі біскупаў. Вось. На яе могуць быць запрошаны ардынары іншых абрадаў, але толькі з правам кансультатыўнага голасу, хіба ж статуты канферэнцыі біскупаў прадугледжваюць іншыя. Да? Ну ясна, значыць, могуць быць краіны, дзе канферэнцыя біскупаў міжабрадавыя, могуць быць краіны, дзе асобныя канферэнцыі біскупаў для розных абрадаў. Іх, мне здаецца, толькі дзве, Украіна і Славакія у Еўропе, наколькі я памятаю. То есть там ёсць лацінская і ўсходняя. Там увогуле сінод украінскай грэка-каталіцкай царквы, гэта яшчэ больш складана за канферэнцыю. Так, ну але так ёсць. Так, усходняе права мы тут не пацягнем. Не пацягнем. Так, там мне казалі недаўна, не ведаю, правда, гэта ці не, трошку зорам такое адгалінаванне, што там няма аўтаматычнай экскамунікі. Няма. Сапраўды няма. Экскамунік гэта сентэнцыя толькі ў заходнім праве ёсць. Як такое магчыма? Магчыма. Як жа ўсе гэтыя дэкрэты, як яно там, інтэркодыцы аб адпаведнасці аднаго аднаго? Ёсць іншае пакаранне. Это значыць, прабачце, значыць так, калі каталічка рымскага абраду робіць аборт, да, яна адчыніць кананічнае злачынства, атрымлівае экскамуніку. Калі грэка-каталічка робіць аборт, яна не чыніць злачынства. Чыніць злачынства, казаць, не экскамунік. Але не экскамунік. Не лета сентэнцыя. Працэс трэба правесці. Там ёсць, да. Цікава. Дык вось, вяртаюсь да выбараў. Выбіраюць усе члены канферэнцыі біскупаў, якія знаходзяцца, поэтому ёсць звычайна, згодна з нормамі канону, то есть выбіраюцца там з усіх дэцызіяльных біскупаў, то есть старшыня канферэнцыі біскупаў заўсёды дэцызіяльны біскуп, это не дапаможны. Вось, таксама намеснік старшыні дэцызіяльны біскуп, ну, генеральны сакратар можа быць, ну, у нас звычайна традыцыйны генеральны сакратар канферэнцыі, гэта нейкі з дапаможных біскупаў. Ці могуць быць, в прынцыпе, ну тут вы ўжо казалі, што не біскупы таксама могуць уваходзіць у склад. Так. Калі, напрыклад, узначальваюць дыцэзію. Ну так, ці выконваюць нейкія функцыі іншыя. Ці нейкія іншыя. Значыць, калі яны узначальваюць дыцэзію, па сутнасці. На іншыя справы іх могуць запрасіць, ну, але понятно, што на голасу няма. Вось у нас, калі праходзіць пасяджэнне, напрыклад, вось Сергей Гаек, архімандрыт Сергей Гаек, ён галасуе ці не галасуе? Ці яго не запрашаюць? Не запрашаюць. Запрашаюць, так? Так, бо ён па нашых статутах ардынарый усходняга абраду, то ён. Але ён не галасуе, бо ён не біскуп. Як узначальваючы касцёл галасуе, напэўна. Ага. Значыць, груба кажучы, асоба прыраўніла правам да біскупаў. Вось так. Цікава. Цікава, сапраўды цікава. Значыць, яны галасуюць між сабой, а галасуюць усе члены, значыць, усе дапаможныя біскупы. Так. Толькі выбраць можа на старшыню з дэцызіяльных біскупаў, намесніка старшыні з дэцызіяльных і
на генерального сакратара, звычайна. Ясна. Значыць, у нас зараз трэба было абіраць людзям з 3 варыянтаў, груба кажучы. Ну, не з 3 варыянтаў, ну, па сутнасці, да, 3 дысацыяльныя біскупы, і хто там, колькі ўсяго было? 8, 8. Значыць, мітрапаліт Тадэуш, ён не ўваходзіць ужо ў склад, бо на пенсіі. Так, былы мітрапаліт. Што яшчэ? Гаек. Ой, слухайце, складаная арыфметыка, але... Ну, палічылі, выбралі. Выбралі. Адно пытанне мы адказалі. Якія паўнамоцтвы ён мае, задаюць пытанне, але мы ўжо на яго адказалі. І потым пачынаецца вельмі цікавая такая серыя пытанняў. Людзі шукаюць кіраўніка беларускага касцёла. Ну, паняцце беларускі касцёл такое, скажем, адсутнейшае, зусім карэктнае, калі што чалавек мае на ўвазе, кажучы, беларускі касцёл. Ці мае канферэнцыю біскупаў. Чалавек вырас у краіне з моцнымі праваслаўнымі традыцыямі і пераносіць усходнюю форму кіравання на рымскі абрад. Нават не толькі форму кіравання ўсходніх цэркваў, можа наогул форму, скажем, такой вертыкалі ўлады можа перанесці на касцёл. То ёсць у нас дзве такія рэчы, якія вельмі часта людзі паміж сабой блытаюць. Па-першае, канферэнцыя каталіцкіх біскупаў. Згодна з дзяржаўнай рэгістрацыяй, з дзяржаўнымі статутамі, гэта таксама рэлігійнае аб'яднанне, у якую ўваходзяць усе 4 дыяцэзіі, якія ў нас ёсць. Канферэнцыю каталіцкіх біскупаў. Канешне, статуты дзяржаўныя кажуць аб тым, што кожная з дыяцэзія самастойная. Вось, но ў такім дзяржаўным разуменні вельмі часта, калі 4 адзінкі ўходзяць у структуру большай адзінкі, значыць, там начальства сядзіць. Вось, ну так ёсць. Хаця, паўтаруся, што старшыня канферэнцыі біскупаў паўнамоцтваў над іншымі біскупамі абсалютна ніякіх няма. Ці правільна я разумею, што для дзяржавы фактычна канферэнцыя каталіцкіх біскупаў і мінска-магілёўская мітраполія, якая складаецца, значыць, з архідыяцэзіі 3 суфраганных, гэта адно і тое ж. Справа ў тым, што ў дзяржаве няма паняцця мінска-магілёўская мітраполія. Перад дзяржавай зарэгістравана кожная з дыяцэзій, то есть мінска-магілёўская архідыяцэзія, на чале якой стаіць мітрапаліт. Вось таксама ўсе іншыя 3 дыяцэзіі зарэгістраваны асобнымі юрыдычнымі асобамі. Вось, і такого паняцця як мітраполія перад дзяржавай няма. Потому что мітраполія сама по сабе. І вось пераходзім да іншай адзінкі, якую часамі таксама блытаюць, і пад якую таксама можна назваць яе беларускі касцёл у пэўным, скажем так, разуменні гэтага слова. Гэта мітраполія або касцёльная правінцыя, адзінка касцёльная, да? І тут ужо у Беларусі так ёсць, што ў нас адна касцёльная правінцыя, то есть адна мітраполія мінска-магілёўская, у якую ўходзіць мінска-магілёўская архідыяцэзія, 3 суфраганныя дыяцэзіі: Віцебская, Гродзенская, Пінская. Вось. Але зноў-такі памятаем аб тым, што нават калі ёсць мітрапаліт, а што яшчэ трэба памятаць? Мітрапаліт і старшыня канферэнцыі біскупаў не абавязкова адна і тая самая асоба. То есть, калі зараз ксяндза біскупа Олега Буткевіча выбралі на кадэнцыю, пра якой гаворыць права, на 4 гады, вось, і калі з'явіцца новы мітрапаліт за 4 гады, спадзяёмся, з'явіцца раней, чым праз 4 гады, вось, ён не будзе старшынёй канферэнцыі біскупаў, таму што старшыня ёсць. Калі паўнамоцтвы біскупа Олега скончацца, тады будуць выбары, каго выберуць, той будзе. То есть, аб гэтым трэба таксама памятаць, бо людзі часам маюць такую блытаніну, што мітрапаліт і старшыня канферэнцыі біскупаў – гэта адна і тая самая асоба. Абсалютна не. Не павінна так быць. Можа быць, а можа не быць. Вось, то есть, пра гэтыя рэчы трэба помніць. Вось, і зноў-такі мітрапаліт амаль зноў-такі не мае ніякай уладу дачынення да іншых дыяцэзій. Там ёсць зусім такія дробныя і такія справы, калі адзін з біскупаў памірае, то ён павінен, і не могуць адміністратара выбраць, то мітрапаліт можа прызначыць. То есть, такая ўжо такі рэдкі казус, што проста... Так, там некалькі. Альбо калі адзін біскуп, калі дыцызіяльны біскуп занядбоўвае візітацыю. Вось. Ну і цяпер яшчэ трошкі больш паўнамоцтва мітрапаліту, паўнамоцтва заданняў мітрапаліту знаходзіцца ў моту пропріо voi estis lux mundi ад 9 мая 2003, якога было 19 года, да? Папы Францішка у адносінах гэтых са злачынствамі на сексуальную тэму, скажем так, з педафільскімі справамі. Там калі штосьці ёсць, то мітрапаліту трэба данесці пра гэта. Вось нават калі у суфрагальнай дыяцэзіі штосьці адбываецца. Калі не на споведзі. Так, ну понятно, калі не на споведзі.
Вот. Вы знаете, понятно, непонятно. Часам атрымлівалі пытанні, ну, не на кананічнае права, але так, там, ці можна парушаць тайну споведзі, калі хтось спавядаўся вось аб такіх злачынствах. Нельга. Ну так, паўнамоцтва мітрапаліта мы таксама дзесьці абмяркоўвалі. Нет, просто калі ёсць такія пытанні, да, поэтому, вяртаючы да пытання, глава беларускага касцёла, такога паняцця, ну, нема. Залез, то есть голова у кожным дыцэзіі свая. Давайте кажаць страшныя крамольныя рэчы, але праўдзівыя, можа быць, не вельмі прыемныя. Беларускага касцёла не існуе. Існуюць 4 памесныя касцёлы, скажем так. 4 мясцовыя касцёлы, так іх права называе. Мінска-Магілёўскі, Гродзенскі, Віцебскі і Пінскі. Але людзям, ну, ім прыемна бачыць некую адну фігуру, сапраўды. Ну, это уже інша справа. Каго ім абіраць? У іх аж 3 кандыдатуры, бо ёсць жа яшчэ папскі легат у выглядзе апостальскага нунцыя. Ну, папскі легат, скажем так, ён улады ў дыцэзіях не мае ніякай. Ну, пакуль у дыяцэзе ўсё ў парадку, так. Не, нават калі хіба што папа дасць нейкім спецыяльнае але то ўжо павінна штосьці надзвычайна ну, так, некая пагроза схізму. Так, каб ўжо папа даў спецыяльнае паўнамоцтва свайму легату, это ўжо. То есть тут спецыяльная такая звычайная дыпламатыя ідзе, і у яго свае заданні ёсць, вот ён іх выконвае, і поэтому... Значыць, прапаноўваем кандыдатуру, можа быць, пана Езуса ці папы Францішка. Ну, пан Езус заўсёды галава касцёла наша, там праталь не беларускага. Ну, так, касцёла, Христовага касцёла. Вось, поэтому... Як яго викары. Так. Так, вось, в прынцыпе, растлумачылі, што ёсць 4 такія памесныя касцёлы, якія, у прынцыпе, у свядомасці абагульняюцца ў такі адзін вялікі беларускі касцёл, якога, ну, будзем казаць шчыра, няма. Вось, у прынцыпе, калі пачытаць усходні кодекс, там таксама не ўсё так проста, хаця структура больш іерархічная, а ў нас, вось, ну, неяк так. Значыць, 5-е пытанне, мы на яго ўжо адказалі, але я мушу зачытаць, ясная справа. Хто кіраваў касцёлам гэтыя месяцы з часу сыхода Тадэвуша Кандрусевіча на пенсію? Ну, хто кіраваў? Ну, значыць, скажем так, 5, хто кіраваў касцёлам беларускім, якога няма. Няма. Вось. Ну, але згодна... Гродзенскім кіраваў Кашкевіч, Віцебскім Буткевіч. Так. Толькі Пінскім Дзем'янка. Канферэнцыі, выконваючы абавязкі старшыні канферэнцыі біскупаў, біскуп Александр Кашкевіч. О, гэта наступнае пытанне. І яно важнае. Дакладней такога пытання ў нас увогуле няма, але мы гэта агучым. Тут важна сказаць, былы мітрапаліт Тадэуш, арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч, ён жа быў на момант адстаўкі старшынёй канферэнцыі каталіцкіх біскупаў. І гэта вельмі важна. Наколькі я правільна зразумеў, у момант яго адстаўкі пасада старшыні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў стала абсалютна вакантнай, і абавязкі выконваў яго намеснік біскуп Гродзенскі Александр Кашкевіч. Абсолютно верно. Вось. І гэта значыць такая адносна важная рэч, якую трэба ўсвядоміць, што фактычна з 3 студзеня канферэнцыя не мела ніякага кіраўніка. Ну так, па сутнасці, ну, выконваючы абавязкі, то есть для такіх сітуацый прапісваюцца выконваючы абавязкі. І гэта вельмі важна таксама. Там выходзіць так, што арцыбіскуп Тадэуш, ну, праз асаблівасці абрання ў канферэнцыю каталіцкіх біскупаў я перастаў быць не толькі мітрапалітам мінска-магілёўскім, але яшчэ і старшынёй канферэнцыі каталіцкіх біскупаў. Я лічу, гэта важна агучыць, каб людзі уяўлялі, чаму ўвогуле гэтыя выбары прайшлі. Ну так, напэўна, да, можа, мы спачатку не сказалі. Так, а то выбары прайшлі, але навошта іх праводзілі? Так, навошта так, таму што менавіта так з моцы права, таму што наш арцыбіскуп ганаровы перастаў выконваць функцыі дэцызіяльнага біскупа, то есть паскольку папа прыняў яго адстаўку, аўтаматычна біскуп, які знаходзіцца на пакоі, ён з'яўляецца членам канферэнцыі біскупаў. Вось понятно, што ён з'яўляецца старшынёй. Вось такім чынам неабходна было выбраць новага старшыню, што зрабіла канферэнцыя 14 красавіка. А вось гэта 3 месяцы з кавалачкам была такая сітуацыя, што канферэнцыя была зноў-такі вакантнай па сутнасці, ну але узначалі выконваючы абавязкі біскуп Александр Кашкевіч. Наколькі часу абіраецца старшыня канферэнцыі? Як мяняецца яго жыццё з гэтага моманту? Ці ён пераязджае ў Мінск? Такое пытанне нам задаецца. Вось, значыць, усё парадак выбараў, на колькі гадоў выбіраюць, колькі кадэнцый можа быць, усё прапісана ў статутах канферэнцыі, які зацверджаны апостальскай сталіцай. Вось на гэтыя гады 4, мне здаецца, калі я нічого не памятаю. Гэта не дакладна, але хутчэй за ўсё 4. 4, наколькі нешта мне... Вось гэта ўсё ёсць.
у жыцці біскупа што мяняецца? Ну, трэба ў біскупа запытацца, што мяняецца. Ну, напэўна, пераязджаць у Мінск не пераязджае. Паколькі гэта біскуп Віцебскі Олег Буткевіч застаецца ў Віцебску, застаецца кіраваць свой дыцэзіяй. Так, вельмі важна. Старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў не з'яўляецца мітрапалітам Мінска-Магілёўскім. Яшчэ раз паўтараем. Проста ўжо ў некаторых секулярных свецкіх сродках масавай інфармацыі гэта навіна прайшла як навіна дня. Галоўная параўнальная там з некаторымі дзеяннямі некаторых высокіх палітыкаў сусветных. І, у прынцыпе, проста вельмі важна растлумачыць, хаця не ведаю. Дай бог, каб чытачы тут бая глядзелі наша кананічнае права, што ў нас пасада мітрапаліта Мінска-Магілёўскага ўсё яшчэ застаецца вакантнай. І гэта вельмі важна ўсвядоміць. Гэта розныя органы. Так, абсалютна розныя органы. Поэтому, біскуп Олег, напэўна, некаторыя справы будуць патрабаваць, можа, больш частай прысутнасці ў Мінску. Напэўна, могуць быць некаторыя справы. Але, звычайна, ён павінен будзе займацца арганізацыяй паседжанняў канферэнцыі біскупаў і гэтак далей. Звычайна, паседжанні канферэнцыі адбываецца ў Мінску, хаця нішто не перашкаджае, каб яны адбываліся ў Віцебску. Проста з Пінска ў Віцебск прыехаць, это 600 кіламетраў, да. Штосьці каля гэтага. З Гродна ў Віцебск самае далёка. З Гомеля, Гомель цяпер няма біскупа. Але... так, яго ж эксцэленцыя тут цяпер. Так, але так, то есть Віцебск даволі... Значыць, у нас геаграфія ў Беларусі такая, што ў Мінск лягчэй за ўсё прыехаць усім. Так. Зручна вельмі камуністы зрабілі сталіцу ў свой час, так, сапраўды. Апошняе пытанне якраз такое практычнае. Якія пытанні наспелі для вырашэння ў касцёле? Якія будзе ў першую чаргу вырашаць біскуп Олег? Гэта трэба пытацца ў біскупа Олега. Пытанняў многа, якія датычаць жыццядзейнасці касцёла. І тут сам біскуп Олег амаль нічога не вырашае, як старшыня канферэнцыі біскупаў. Як біскуп Віцебскі многа чого вырашае ў сваёй дыцэзіі. Але як старшыня канферэнцыі біскупаў вельмі абмежаванае кола пытанняў, які ён вырашае, таму я думаю, штосьці ўж кардынальна памяняецца ў функцыянаванні гэтага інстытута канферэнцыі біскупаў. Дух святы касцёлам кіруе, штосьці будзе і тут, спадзяюся, і пытанні адпаведныя будуць вырашаны. Так, вось мы больш-менш разабраліся з канферэнцыі каталіцкіх біскупаў, яе новым старшынёй. Усё ж такі захвочу яшчэ раз паглядзець паўтор таго выпуску. Так, я справді не спадзяваўся, што сёння столькі будуць пытанняў, звязаных з... Вельмі шырокі рэзананс прайшоў праз усе сродкі масавай інфармацыі. Вось так бывае. Вось, хаця я кажу, зноў-такі для нас нічога такого. Так, якія пытанні наспелі ў касцёле, тут сказаць цяжка. Напэўна, нас паўсюль свае. Так, напэўна, ведаеце. Поэтому такая... Вось. То, можа, яшчэ у нас ёсць трошкі час, вернемся да пакарання. Конечно, будзем караць. Мы мінулы раз, наколькі я памятаю, казалі пра такое пакаранне, як называецца экскамуніка. Казалі аб тым, што ёсць экскамуніка, якая абвешчана, якая не абвешчана, калі што можна, калі што нельга. Вось, больш-менш, я думаю, так зразумела гэта было. Вось. Інтэрдыктаваны асоба, якая звязана пакараннем інтэрдыкту, мае зноў-такі амаль усе тыя самыя абмежаванні, то есть забароны прымаць усялякі ўдзел служэння, у цэлебрацыі эўхарыстычных ахвяр, іншых культавых цырымоніях, цэлебраваць сакраманты, сакраменталі і прымаць сакраманты. Вось адзінае, што інтэрдыкт не гаворыць аб сапраўднасці актаў улады кіравання. Калі гэта асоба мае нейкую уладу кіравання ў касцёле, то інтэрдыкт пра гэта нічога не гаворыць. Але трэба таксама помніць, што інтэрдыктаваны, то есть асобы, якія маюць у касцёле уладу кіравання, гэта асобы духоўныя. А духоўных асобаў інтэрдыкт вельмі рэдка накладаецца, нават не ведаюць, альбо экскамуніка, альбо суспенсія тады ўжо. Я не магу уявіць сабе сітуацыю, калі светская асоба выконвае ўладу кіравання. Такое немагчыма. Адзінае, што калі магчыма, калі яна бярэ ўдзел ва ўладзе кіравання, светская асоба, гэта выкананне судовай улады ў касцёле. То есть калі суддзёй у касцёле можа быць светская асоба, і на моцы моту пропрыо папы Францішка, такога митис юдекс доминус Езус,
там, дзе была змена у кананічныя працэсы, і там ёсць такая сітуацыя, што могуць быць судовыя калегіі, вось у якія ўходзяць два свецкія суддзі, старшынёй з'яўляецца духоўная асоба. Вось. Але гэтыя свецкія так пэўны ўдзел маюць ва ўладзе кіравання. Значит, на іх можа накладацца інтэрдыкт. Інтэрдыкты ўвогуле ўжываюцца на практыцы? Ну, ўжываюцца на практыцы. На практыцы ўжываюцца. А вось як ужыць інтэрдыкт да духоўнай асобы? Не, духовной кажу, поэтому до духовной мало что не уживаются. До светских, до сестер законных уживается интердикт. Например, было несколько годов тому назад у справе у Польши довольно моцная справа одной монашеской конгрегации, где сестры трошки узбунтовались супраць новой настоятельницы. Там старая почала свою, конечно, завсёды, як не завсёды, но здараецца, сестры были поделены, там бискуп увайшоў свою уладу в эту супольнасць, я уже докладна ўсіх. А это была супольнасць дыяцэзіяльнага права, калі бискуп увайшоў туды сваю уладу? Там, значыць, было трошки накручано ўсяго. Там і Дух Святы быў закручаны, чого там толькі не было. Дух Святы, але тым не менш, было бискуп пастаноў вельмі альбо сёстры выкажуць паслухмянасць, альбо інтэрдыкт. Так, бо якраз такі ў прынцыпе. А чаму пачакайце, інтэрдыкт? Інтэрдыкт. А чым практычна інтэрдыкт адрозніваўся бы да экскамунікі для сясцёр? Для сясцёр амаль нічым. Сёстры так не маюць уладу кіравання. Проста экскамуніка занадта жорстка, лічыў біскуп. Можа быць. У пошуках практычнай розніцы між экскамунікай і інтэрдыктам. У ранейшым кодексе был інтэрдыкт можна было накладаць на месца, напрыклад, інтэрдыкт на кляштар можна было накласці. Ось яна. Напрыклад, такая гісторыя, вядома, у Перуджы, там было солевые войны, так званые, я учу итальянскую мову, много про это рассказывали, я уже забыўся палоў. Там перуджийцы вельмі моцна воевали с папом, за соль, потому что соль была дорогая, она была у Перуджа, и треба было отдавать, и так далее. И они настолько моцно там папскими легатами обыходились, там, як у Евангелия, одного забили, другого побили. И папа на Перуджу накладал интердикт, як на город. А экскоммунику можно только индивидуально накласть. Ой, клас. Інтэрдыкт цяпер таксама, але такое стаецца, што інтэрдыкт можна накласці. Уявім сабе сітуацыю, што нейкая парафія шалела і трапіла ў ерась. Ці там в прелесть духовная, гэта з іншай тэалогіі. У ерась трапіла такую партыю, так? Нешта там дзіўнае робіць сабе. І вось дыяцэзіяльны біскуп ніяк не можа гэта спыніць. Ён на гэту всю парафію можа накласці інтэрдыкт? Тэоретычна можа. Калі уявіць, што там 100% людзей удзельнічае. Толькі да, тут пытанне, як абмежаваць. Тут трэба тых людзей нейкім чынам. Ён можа накласці інтэрдыкт. Напрыклад, там тыя, хто прыходзіць на набажэнства, там такое штосьці можа. Да жонкі, там я не ведаю, чытае літанію да жонкі пана Езуса, прабач Божа, вот нейкі такі сапраўды жахлівы да прыклад на тых інтэрдыкт. Такі дакумент біскуп можа выдаць, а калектыўная экскамуніка немагчыма, в прынцыпе. Вось мы знайшлі па сутнасці, інтэрдыкт калектыўна быць не можа, то есть ён павінен быць такі, нейкім чынам трэба акрэсліць гэта. Акрэсліць можна вельмі канкрэтна. Напрыклад, можна выбраць там усіх членаў, хаця яны і так аўтаматычна ў экскамуніцы, усе члены камуністычнай партыі, груба кажучы. Ёсць пытанне. Ніхто не адмяняў гэтыя дзве энцыклікі з папы Пія 11. Але там ёсць пытанне. Але, груба кажучы, калі так акрэсліць, то можна накласці інтэрдыкт. Можна. Добра, з інтэрдыктам значыць усё? Так, інтэрдыкт па сутнасці это ўсё. Если суспенсія, трэцяя цэнзура, таксама наразі, пакуль коротенько скажу, пасля ўжо можа будзе. Суспенсія, зноў-такі, гэта пакаранне, якое тычыць толькі асобаў духоўных. І што яна забараняе? Выкананне ўсіх або некаторых актаў улады пасвячэння, усіх або некаторых актаў улады кіравання, ажыццяўлення ўсіх або некаторых правоў і абавязкаў, звязаных з пасадай. То есть, грубо кажучы, святару можа быць забаронена, напрыклад, поўнасцю ажыццяўляць акты ўлады пасвячэння, то есть поўнасцю усякі ўдзел служэння ў святых імшах, цэлебрацыю ўсіх сакраментаў і гэтак далей, можа быць забаронена некаторыя сакраменты, напрыклад, забарона спавядаць. Гэта тычыцца таксама і сакраменталей, і розных формаў публічнай цэлебрацыі. Актаў кіравання, то есть актаў пасвячэння. Тоже датычыць актаў пасвячэння і кіравання. Напрыклад, калі там біскупу можа быць забарона там таксама ажыццяўляць некаторыя акты ўлады кіравання, напрыклад. Пераносіць вікарыў, напрыклад. Усё можа быць розна. Понятно, за нешта это робіцца.
І таксама ажыццяўленне правоў абавязкаў звязаных з пасадай таксама можа быць пэўнае абмежаванне ўсіх або некаторых. То есть тут уже канкрэтна улада кіравання, улада пасвячэння, толькі ў гэта б'ецца гэта пакаранне. Суспенза таму яно ідзе для асобаў духоўных. Вельмі цікава. Суспензу будзем хапаць глыбей, бо яна такая, яна шматгранная. Суспенза шматгранная, вось. Ну, але скажем так, тут можна яшчэ трошки пакапаць, ёсць цікавыя рэчы, пра якія можна будзе сказаць, думаю, наступным разам мы пра іх скажам, вось. Так, а мы зараз удакладнім у гукарэжысёра колькі у нас часу засталося. Спадзяюся, гэта не пойдзе ў эфір. Зусім нам паказваюць вельмі штосьці маленькае і так. Добра. Пра цікавыя рэчы пра суспензу можна, просто можа няма чаго. Наступныя праграмы тады і вельмі добра з прыкладамі. Вось вы уявілі гэты прыклад пра саляныя войны і ўсе пойдуць гугліць, ну не ўсе, але тыя, хто зацікавіцца, і гэта вельмі добра. Вельмі, канешне, цікавая сітуацыя з інтэрдыктам. Яшчэ народныя назвы гэтых пакаранняў. Экскамунікаў у нас часта называюць атлучэнне. Ну, гэта такое... Запрет на причастие, вось такое. Ну, такое может, только это трэба разумець. То есть экскоммуникать не только запрет на причастие, это на любые сакраменты. То бок лепей гэтыя народныя назвы не ўжываць. Отлучение таксама, отлучить нельзя по сутнасці. Ну так, мы гэта абмяркоўвалі ўжо. Суспенза часто называюць забаронай на служэнне. Ну так, бо тут забарона служэння яшчэ можа быць, бо адна справа забарона на служэнне, другая справа выдалення з духоўнага стану, то пакаранне многа больш цяжкое. Гэта асобнае пакаранне. А тады пытанне, гэта ўжо не цэнзура, потому што мы цяпер пра цэнзуры гаворым. Якія цэнзуры яны ідуць для выпраўлення. Так, для выпраўленчае пакаранне. А яшчэ ж адкупленчае, экспіяцыйнае. І там ужо можа быць выдаленне з духоўнага стану, ўжо іншая справа. А ці ёсць народная назва для інтэрдыкту нейкая? Не чуў ніколі я таксама. Рэдкае пакаранне, не на слыху. Так. Ну, дзякую шчыра. Даслалася вашае пытанне. Ну, я не ведаю, практычнае, так? Так. Едуць, як у тым анекдоце. Паслухаў кананічнае права, зразумеў, што сяжу пад экскамунікай, што мне рабіць, да? Даслаў пытанне на кананічнае права. Неяк так і жывем. Вось. Ну, спадзяемся, што ніхто з нашых слухачоў ніколі не падпадзе ні пад якое касцёльнае пакаранне. Будзе пастарацца, я ўжо казаў. Ну так, гэта не так-то і лёгка. Асноўная праблема, прычым, заключаецца ў тым, што трэба ведаць. А не ўсе ведаюць. Таму, калі ласка, распаўсюджвайце гэты відэаролік сярод вашых знаёмых. Ну, напэўна, найперш каталікоў, бо тут такая тэма вельмі вузкая. Хаця, можа быць, якімсь іншым юрыстам будзе цікаваць, проста аматарам каталіцтва. З вами быў Кодэкс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пахвалёны Езус Христос і Христос воскрос. Сапраўды воскрос. Слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.